Прынёманскія абітурыенты выдатна ведаюць матэматыку, біялогію, англійскую мову, а таксама фізіку, хімію і гісторыю. Менавіта па гэтых дысцыплінах 10 абітурыентаў сёлета паказалі абсалютныя вынікі. Для так званых стабальнікаў першы дзень выдачы сертыфікатаў ператварыўся ў сапраўдную ўрачыстасць. Да слова, менавіта з 10 ліпеня атрымаць неабходныя для паступлення ў вышэйшыя навучальныя ўстановы дакументы з баламі можна ва ўсіх пунктах правядзення ЦТ. Таццяна Бараноўская працягне. Выдача сертыфікатаў стартавала літаральна праз два дні пачнуць працаваць прыёмныя камісіі ў ВНУ. Каб канчаткова вызначыцца з выбарам спецыяльнасці, у абітурыентаў застаецца зусім няшмат часу. Амаль усе дзверы адчынены для тых, хто атрымаў найвышэйшы бал па ЦТ. Я, конечно, надеялся, готовился. И как раз таки получил 100 баллов. А поступать собираюсь в Москву, в МФТИ, Московский физико-технический институт. До слова, Константин Мардвінцаў, один уладальник стабального сертификата по физике, за гульной колькости абитуриентов, которые сёлета сдавали испыты в пунктах тестирования Гродинского региона. Говорит, что покуль все еще вызначается со специальностью и будущей профессией. А у Олеся Вянскович, выпускница Желудокской средней школы, что в Шучинском районе, свой выбор зробила давно. Для ажыццяўлення мары стаць урачом яна шмат працавала і цяпер спадзяецца, што 100 балаў па біялогіі абавязкова дапамогуць ёй паступіць у медыцынскі. Последний год я очень старалась, чтобы получить этих 100 баллов, но до конца не могла поверить. Буквально вот, может, через час только осознала, что это со мной все происходит. И была очень счастлива, что 100 баллов все-таки получила. Традыцыйна для стабальнікаў прадстаўнікі рэгіянальнага цэнтра тэсціравання зладзілі адмысловую ўрачыстасць. Павіншавалі таксама і іншых абітурыентаў з даволі высокімі вынікамі па ЦТ. Больш за 200 чалавек у прынёмані атрымалі сертыфікаты з балмі ад 90 і вышэй. Працэс выдачы сертыфікатаў толькі распачаўся, і відавочна, што ў найбліжэйшыя дні ў адпаведных пунктах будзе ажыятаж. Получить сертификат можно именно в том пункте тестирования, где вы проходили, где абитуриент проходил централизованное тестирование. Для того, чтобы получить его, нужно иметь с собой документ, удостоверяющий личность. Ну, традиционно это у нас паспорт с паспортом. И выдача сертификатов в Гродненске этим осуществляется по адресу Октябрьская 5. То есть там, где мы вели регистрацию на централизованное тестирование. Уже у эту сераду в высших научных установах начинают працавать приемные комиссии. Жадающие научаться на бюджете, повинны поспеть подать документы до 17 ліпеня ўключна. Дакументы на платную форму навучання будуць прымацца ад абітурыентаў до 4 жніўня.